Я раю усім публічным аратарам. Перад тым, як пачаць прамаўляць для вялікай колькасці людзей, трэба, уздымаючыся на сцэну, уявіць сабе вось гэтым хлопчыкам і прамовіць: сігарету! А потым ужо: шаноўнае гаспадарства! Прывітанне! Я б хацеў зрабіць тэмай сённяшняга падкасту мову. Так, нашу з вамі беларускую мову. Мову, якой мы карыстаемся ў штодзённым жыцці, якой мы спрабуем ганарыцца, якую мы спрабуем захаваць і адрадзіць. Калі мы слухаем беларускую мову ў публічнай прасторы, ў радыё, тэлевізіі, афіцыйных выступах альбо нават в інтэрнэт-праектах, часта ўзнікае адчуванне, што яна гучыць занадта мякка. Часам нават замякка. Нібыта чалавек не проста гаворыць з аўдыторыяй, а ўвесь час крыху прыпадае да суразмоўцы, нібыта размаўляе з неразумным дзіцёнкам. Гэта ўражанне не выпадковае, але трэба адразу зафіксаваць. Яно не вынікае з самой прыроды беларускай мовы. Яно вынікае з таго, у якіх умовах, у якіх рэгістрах мы сёння найчасцей чуем яе. І тут узнікае ключавое пытанне. Што мы на самой справе чуем, калі чуем мяккую беларускую мову? Калі разглядаць беларускую фанетыку без культурных праекцый, яна не з'яўляецца ні выключна мяккай, ні дзіцячай. У ёй існуе вельмі выразны баланс. Мяккія зычныя щ, з, ць, дз, л. І вельмі моцны корпус цвёрдых гукаў. Р, ж, ш, ч, к, г і іншыя. Беларуская мова можа гучаць як пяшчотна, так і рэзка, у залежнасці ад кантэксту і маўленчага рэгістру. Калі мы возьмем словы гром, жвір, кроў, шлях, крыж, жыццё, мы не пачуем нічога дзіцячага. Гэта мова, якая натуральна ўключае моцныя, жорсткія, энергічныя фанетычныя структуры. Але ў сучасным публічным маўленні адбываецца перакос. Замест шырокага спектру рэгістраў мы часта чуем адзін – змякчаны, асцярожны, інтанацыйна пяшчотны. Адна з ключавых фанетычных асаблівасцяў беларускай мовы – асіміляцыйная мяккасць. Гэта з'ява, калі мяккасць пераносіцца паміж гукамі і стварае адзіны фанетычны комплекс. Прыклады: снег, змена, свет, звер, смех, песня, жыццё. Ведаеце, некаторыя з гэтых словаў зрабіліся узорамі гэтага з'явішча. Нават часамі яны вымаўляюцца крыху карыкатурна. Я досыць часта пішу слова «песня», і чат GPT мне дае заўсёды без гэтага мяккага знака, але для мяне вельмі прынцыпова, каб ён там быў. І, здаецца, я заўсёды крыху перабольшваю вось гэтае «сь». Гэта ўжо асаблівасць майго маўлення. Мае улюбёныя такія узоры: Асіповічы, альбо «Света, ідзі есці». Калі мне трэба прамовіць нешта такого кшталту з гэтым «сь», звычайна наладжваю сабе вось менавіта па гэтых «Света» і «ідзі есці» і «Асіповічы». У гэтых словах мяккасць – гэта не проста асобная рыса аднаго гука. Яна распаўсюджваецца на суседнія зычныя і фармуе асаблівую пластыку мовы. Напрыклад, слова «снег» і «с» і мяккае «н» і вось гэтае «г» нашае, якое ператвараецца ў «х» практычна. І атрымліваецца «снег». Яшчэ мы жукі збіралі. Вось гэта «збіралі», яно стварае ў мяне ў галаве такі ўзор маўлення, бо я яго шмат разоў чуў ад носьбітаў, якія захавалі гэтую асаблівасць. Але вось тут, знаходзячыся ў прымусовай эміграцыі, я часам ужо кепска арыентуюся, як казаць вось гэтыя «Асіповічы», бо палякі значна болей змягчаюць это «с», яно ў них гучыць амаль як «ш». І размаўляючы часта па-польску, я, здаецца, ўжо пачынаю занадта узмацняць гэтае «с» у беларускай мове. Гэта тое з'явішча, якое практычна страчана. І людзі, нават якія добра і плынна размаўляюць па-беларуску, могуць сказаць «песня»,
альбо змена, альбо снег, згубіўшы ўсе гэтыя асаблівасці. І вось самае небяспечнае, каб кампенсаваць вось гэтае знікненне вось гэтай мяккасці, яны спрабуюць размаўляць больш такім лагодным, нейкім прылагоджаным пры дапамозе іншых механізмаў мовы, тэмбра, альбо яшчэ дадаюць пяшчоты ў голас, там, дзе яна зусім не патрэбна. І разумееце, і ўзнікае вось гэтае крыху карыкатурнае гучанне афіцыйнай беларускай гаворкі, якое адштурхоўвае не толькі неафітаў, але нават нас саміх. Нам самім гэта не падабаецца. Мае сябры расейскамоўныя досыць часта прыводзілі мне такі прыклад. Калі я пераходзіў вось гэты рэгістр нечакана, яны мне казалі: «Шаноўнае спадарства». Вось гэта шаноўнае спадарства, яно зрабілася такім проста крыжом на мове. Сапраўды, так гучаць проста непрыемна даросламу мужчыне. Таму я проста прапагандую, я спрабую стварыць вось гэта узор моцнай мужчынскай мовы, небяспечнай мовы. Вы ўсе ведаеце, як вучылкі размаўляюць вось такім голасам. І ён таксама нікому не падабаецца, таму што там не хапае вось гэтай дыяфрагмы, там не хапае глыбіні, там не хапае звычайных жаночых прыгожых інтанацыяў, прыгожага тэмбру. Таму гэта не тычыцца менавіта мужчынскай гаворкі, але гэта тычыцца усіх нас, усіх, хто размаўляе на мове. У жывой беларускай традыцыі маўлення гэта з'ява была вельмі натуральнай і моцна прысутнай. Але ў сучасным публічным маўленні яна часта аслабляецца альбо амаль знікае. Адкуль жа у нашай мове узяўся гэты мяккі публічны рэгістр? Каб зразумець гэты перакос, важна паглядзець на мову не як на сістэму, а як на сацыяльнае з'явішча, прасачыць сацыяльнае існаванне нашай мовы. Беларуская мова на працягу доўгага часу была абмежавана ў сваіх функцыях у публічнай прасторы. Дзе мы звычайна бачылі беларускую мову, бачылі і чулі з дзяцінства? Адукацыя, культура, літаратурныя чытанні, дзіцячыя перадачы, ну і нейкія асобныя медыйныя праекты. Пры гэтым амаль адсутнічалі натуральныя буйныя сферы, дзе фармуецца дарослы маўлеючы голас. Гэта вуліца, як беларускамоўная прастора, гэта бізнес і гандаль, гэта масавая журналістыка, вайсковая і дзяржаўная рыторыка і буйная гарадская пабытовая камунікацыя. Нашая мова не прайшла поўны спектр сацыяльных рэгістраў. У выніку яна досыць часта захавалася як мова культуры, мова адукацыі, мова правільнага маўлення. А гэта аўтаматычна стварае пэўны інтанацыйны код. Асцярожны, кантраляваны і досыць часта мяккі. Асобны пласт – гэта гістарычная роля інтэлігенцыі ў захаванні мовы. Пасля драматычных пераломаў 20-го стагоддзя значная частка натуральнага беларускамоўнага гарадскога і вясковага асяроддзя была разарваная альбо аслабленая. Мова пачала існаваць в асяроддзі, дзе яна патрабавала захавання, культурнага ўзроўню, правільнасці. Гэта, натуральна, прывяло да таго, што маўленне пачало асацыявацца з акуратнасцю, далікатнасцю, кантролем эмоцыяў, адсутнасцю рэзкасці. Так сфармаваўся негалосны стандарт. Калі ты гаворыш па-беларуску, ты павінен гаварыць прыгожа. А прыгожа паступова пачало азначаць не занадта моцна, не занадта рэзка, не занадта вулічна. Я ўпэўнены, вы мільён разоў чулі нешта такое. Я не вельмі добра размаўляю па-беларуску і не хачу псаваць уражанне, не хачу забруджваць святое сваім недасканалым маўленнем. Вось все гэтыя адмазкі, яны маюць свае карані менавіта там, у нас саміх. Мы самі, як грамарнацы, стварылі вось гэтую сітуацыю, калі на мове трэба размаўляць адпаведным чынам. Нават вось гэтая заява, што ў беларускай мове няма мата, мацернай лаянкі,
Напэўна, ўсё ж такі мацерная лаянка ў беларускай мове ёсць. Магчыма, яна цалкам прыўнесена з расійскай. Магчыма. Але ўсё ж такі у сучаснай беларускай мове ёсць усе гэтыя 4 словы. І нават одно польскае. Все яны прысутнічаюць у розных рэгіёнах, у розных прапорцыях. Але мы мусім карыстацца усім багаццем мовы. І адмоўнымі рысамі, і станоўчымі рысамі, і прыгажосцю яе, і спеўнасцю, і рэзкасцю. Толькі ў гэтым выпадку магчыма намацаць вось гэты баланс і магчыма зрабіць яе сапраўдным сродкам камунікацыі, сапраўдным сродкам перадачы нашых эмоцыяў, пачуццяў. Уявіце сабе, малады хлопец вяртаецца са спаткання з дзяўчынай. Ён ужо апазніўся на апошні аўтобус, таму ён ідзе пешу амаль праз увесь горад. І вось ён уже прайшоў па галоўнай вуліцы да свайго мікрараёну, і вось ён ужо уваходзіць у цёмную браму, праходзіць браму, і вось ён уже практычна ў дома ля свайго пад'езду. І вось яму яшчэ прайсці літаральна некалькі крокаў, і тут нечакана ён чуе: сігарету! Сігарету! І вось кожны з нас памятае гэтую сітуацыю. Ці гіпатэтычна ён уяўляе, як это выглядае. І, напэўна, кожны з хлопцаў чуў вось гэтую жывёльную, моцную мову. Сігарету! І вось я раю усім публічным аратарам перад тым, як выйти на сцэну, перад тым, як пачаць прамаўляць для вялікай колькасці людзей. Вось тут мікрафон. Не трэба прамаўляць гэта ў мікрафон. Трэба, уздымаючыся на сцэну, уявіць сабе вось гэтым хлопчыкам і прамовіць: сігарету! А потым ужо: шаноўнае спадарства! І тады, напэўна, ваша мова будзе гучаць крышачку больш моцна, крышачку больш агрэсіўна і крышачку больш дакладна. Трэба ўзгадаць яшчэ адзін пласт захавання нашай мовы. Эміграцыя. Эміграцыйны кантэкст дадаткова ўзмацняе гэты эфект. Калі мова пераходзіць у прастору дыяспары, яна часта робіцца сімвалам, дадатковай каштоўнасцю, прадметам захавання. І тады, натуральна, ўзнікае асцярожнае маўленне, павольнае, акуратнае, беражлівае. З боку слухача гэта можа ўспрымацца як асаблівы ціхі ці пяшчотны рэгістр, які яшчэ больш аддаляе мову ад паўсядзённай натуральнасці. Вы, напэўна, памятаеце вось гэтую сцэнку, якую разыгралі НРМ калісьці в альбоме «Тры чарапахі паміж песнямі». Для тых, хто не памятае, нагадаю, там два персанажы, іх выконвалі Лявон Вольскі і Алесіс Дземідовіч, прамаўлялі выдуманую мною фразу, взятую з Булгакова, дарэчы. Яны весь час узгадывалі нейкія перыпецыі ўласнага лёсу, і скончылася гэта звычайна такім булгакаўскім. Зараз паспрабую я адзін зрабіць імітацыю вось гэтай канструкцыі. Усё жыццё сваё, усё сваё дзяцінства і юнацтва я жыла на радзіме, на Беларусі. Мы вучыліся ў школе, але улетку мы збіраліся вакол вогнішча, мы скакалі праз вогнішча, хадзілі ў зёлкі, мы запляталі вянкі, а потым кахаліся, але лёс склаўся так, што хрусць і папалам. Мы вымушаны былі з'ехаць ва эміграцыю ў Злучаныя Штаты. Я з'ехала да Кліўланда. У мяне атрымалася уладкавацца в універсітэце. І я надалей выкладала матчыну нашую мову. І ўвесь час марыла пра вяртанне на гаротную нашу любую старонку, на нашу беларушчыну. Але лёс склаўся так, што хрусць і папалам. Але ж мы не забыліся на нашу родную старонку. Мы ўсё і далей, і мы сустракаем заўсёды, калі прыязджаюць да нас беларусы з Беларусі, мы ўсё ім кажам, мы ўсё згадваем, мы ніколі не забываемся. Вось гэтая
рэгістр моўны, ён такі захапляючы, ён такі смешны і прывабны, з аднаго боку смешны, з другого прывабны, што ўвесь час атрымліваецца туды упасці, скаціцца. Я кампанаваў песні для новага альбома НРМ, для альбома ДПБЧ. І вось я пачаў гэтую прыклад мовы, прыклад вось гэтага маўлення эмігранцкага. І мой сябра літаральна, пакуль я ўсё гэта прамаўляў, ён пачаў трэнькаць на гітары, і ў яго ўзнікла амаль гатовая песня. Песня, якая так і называецца «Хрусць і папалам». Фраза з п'есы НРМ, а калі пашырыць, то і з кнігі Булгакова «Мастер і Маргарыта». Я яе прапанаваў, а в запісе п'есы, на жаль, не ўдзельнічаў, але паслухайце песню. Лёс склаўся так, што хрусціць папалам. Жывая мова – гэта не стыль і не норма вымаўлення. Гэта поўны дыяпазон чалавечага голасу. Калісьці, калі да мяне звярнуліся ў публічнай гаворцы, а вось я не магу хутка падабраць словы, мне ўвесь час лезуць в галаву расійскія словы. А вось тут, дарэчы, у Польшы досыць часта лезуць польскія словы. На што я тады адказаў? Расійская – гэта проста вельмі развіты дыялект беларускай. Таму, калі вы спакойна ўставіце ў беларускую гаворку расійскае слово, гэта будзе тая ж самая беларуская мова, толькі з яшчэ адным значэннем гэтага слова. Дарэчы, мой любы Слуцк, калі я туды першы раз прыехаў у дзяцінстве, размаўляў выключна па-беларуску. Па-беларуску размаўлялі ўсе. І мясцовыя, і габрэі, і людзі на вуліцах, і інтэлігенцыя. Проста ўсе размаўлялі па-беларуску. Нават калі туды нейкім чынам у мову траплялі расійскія словы, яны гучалі як бы адасоблена і з беларускім акцэнтам. Зараз жа сітуацыя значна горшая. Зараз у Слуцку усе размаўляюць па-расейску. Хтосьці на дасканалай расійскай мове, ну, натуральна, з нашым беларускім вымаўленнем, а хтосьці размаўляе на расійскай мове, але з выразным беларускім вымаўленнем. То бок гучыць это як беларуская мова, але ўся лексіка ўжо расійская. І вось гэтую сітуацыю, напэўна, яшчэ можна адкруціць, але трэба прыкласці ўжо досыць сур'ёзныя намаганні. Абавязкова трэба іх прыкласці. Як на сёння выглядае праблема маўлення на беларускай мове? Самы цікавы і, магчыма, ключавы момант – гэта не тое, што беларуская мова стала мяккай. Праблема ў тым, што ў масавай свядомасці у практыцы часта адсутнічае вось гэты нейтральны, дарослы голас беларускай мовы. Тое, што можна назваць звычайны, непадкрэслены, натуральны. Чалавек, які пачынае гаварыць па-беларуску публічна, часта несвядома шукае ўнутраны ўзор і знаходзіць яго там, дзе ён найбольш даступны. У школьных настаўніцах, у радыёдыктарках, у чытанні вершаў, у афіцыйнай культурнай дыкцыі, у эмігранцкіх відэа. І агульная рыса ўсіх гэтых узораў – падвышаная эмацыйная далікатнасць. Я так і чую, як мой сябра прамаўляе да мяне, да свайго сябра, але голасам, быццам бы ён звяртаецца да неразумнага дзіцяці. Паслухай, мой маленькі сябра. Я в гэты момант звычайна перарываю любую ягоную прамову, каб ён перайшоў у нармальны рэгістр. Характэрная з'ява. У некаторых выпадках беларускі публічны голас пачынае ўспрымацца як голас старой бабкі альбо старога дзеда без сілаў, без патэнцыі. Але гэта не пра ўзрост. Гэта пра абмежаванасць узораў. Калі няма шырокага спектру дарослых маўленчых мадэляў, чалавек інтуітыўна выбірае апякунскі голас, настаўніцкі голас, захавальніцкі голас. Гэта не ўзроставая катэгорыя, а роля. І вось в гэтых варунках нават маладыя людзі часта гучаць, нібыта яны захоўваюць мову, а не проста ёй карыстаюцца. Прывяду яшчэ некалькі усімі намі ненавісных прыкладаў, калі хтосьці вядзе з вамі гаворку на вытанчанай беларускай мове,
Ён нават крыху больш падкрэслены беларускамоўны, але калі справа заходзіць да непрыемных момантаў, даходзіць да абмеркавання нейкіх фінансавых варункаў ці нейкіх фінансавых спрэчак, чалавек нечакана пераходзіць на расейскую, каб не засталося, як ён кажа, незразумеласцяў ці недакладнасцяў. І гэта таксама забівае самую галоўную функцыю мовы, таму што мы мусім дасягнуць дасканаласці і дакладнасці на сваёй мове. У сваім асяроддзі мы мусім сфармуляваць усё менавіта на сваёй мове. На гэтым тле асаблівую ролю адыгрываюць культурныя практыкі, дзе мова выходзіць з мяжы асцярожнага маўлення. Рок-музыка, вулічная паэзія, рэп, жывы сцэнічны голас – усё гэта вяртае мове агрэсію, драйв, іронію, моц, сцісласць, энергію. Менавіта ў такіх кантэкстах мова пачынае гучаць не як культурны праект, а як жывая маўленчая сістэма. Гэта вельмі істотна. Мова вяртае сабе не толькі словы ці моўныя канструкцыі, але поўны спектр галасавых паводзінаў. Калі праграма ўжо была запісаная, я нечакана ўзгадаў яшчэ адзін вельмі істотны, для мяне істотны прыклад гучання беларускай мовы. Як не дзіўна, ён паходзіць не ад носьбіта беларускай мовы, а ад чалавека, які прыехаў у нашу краіну і зрабіў беларускую мову сваім мастацкім інструментам. Гэты чалавек Владзімір Мулявін, лідар гурта «Песняры». І гэта адзін з песняроў, які спяваў вось з гэтай энергіяй, з гэтым непаўторным вымаўленнем. Я не ведаю, дзе ён пачуў гэтыя прыклады, дзе ён пачуў гэтыя ўзоры. Я ў дзяцінстве называў гэтую мову мовай шабаноў ці грушаўкі. Гэта была мова небяспекі, гэта была мова энергіі. Вось гэта сиарету. Вот паспрабуйце пачуць гэта вось в гэтым. Гасіў я з канюшыну, гасіў я з канюшыну, гасіў я з канюшыну. Паглядаў на дзяўчыну. Все гэтыя мае моўныя назіранні можна аб'яднаць в одну выснову. Беларуская мова па сваёй прыродзе не з'яўляецца ані мяккай, ані жорсткай. Яна сістэма амплітудаў. Яна можа быць мяккай і пяшчотнай, рэзкай і агрэсіўнай, афіцыйнай і стрыманай, вулічнай і іранічнай, лірычнай і трагічнай. Праблема ўзнікае тады і там, калі мова пачынае жыць у адным-двух рэгістрах і страчвае ўсе астатнія. Таму, магчыма, галоўная задача сёння не зрабіць беларускую мову больш мяккай і не зрабіць яе больш жорсткай. Галоўная задача вярнуць ёй права быць рознай. А я развітаюся з вами да наступнай сустрэчы ДПБЧ. На зямлі